17 снежня, аўторак, добрый вечар. Гэта Белсадзум, Сергей Пацасонны і ў нашым выданні. Пра беларускія справы ў польскім міністэрстве замежных справаў. Пра што гаварылі і да чаго прыйшлі. Рэжымная ваенная прапаганда супраць Польшчы і НАТО. Пытанні пра мэты распальвання варожасці. 100 гадоў Беларусьфільму. У дзень беларускага кіно пытаем, куды ішлі і да чаго прыйшлі. Без выбары і рэпрэсіі ў Беларусі, мірныя перамовы па ўкраіне ды іншыя тэмы абмеркавалі ў Варшаве. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка правёў сустрэчу з першым намеснікам міністра МЗС Польшчы Анджеем Шэйнам. Пра дэталі сустрэчы, уласна, Павел Латушка. Гэтыя сустрэчы перадусім былі прымеркаваны да абмеркавання планаў Польшчы падчас старшынства ў Еўрапейскім Саюзе. З 1 студзеня Польша прымае старшынства. Мы пачулі даволі ясны пераказ, паслання, што адным з галоўных прыярытэтаў падчас старшынства Польшы ў Еўрапейскім Саюзе будзе менавіта з'яўляцца тэматыка Беларусі. Падтрымка беларускага грамадства і дэмакратычных сілаў у барацьбе за дэмакратычныя змены ў нашай краіне. Мы абмяркоўвалі планы па правядзенню касцюшкоўскай канферэнцыі, якая адбудзецца ў Гданьску на пачатку лютага гэтага году і заініцыявана міністрам замежных спраў Польшчы і Польшчы як старшынёй у Еўрапейскім Саюзе. Мы пачулі таксама, што адным з прыярытэтаў будзе працягванне санкцыйнага ціску на рэжым Лукашэнкі як аднаго з інструментаў адказнасці за злачынствы, які здзяйсняе Лукашенко супраць беларускага народу і за падтрымку Расіі ў вайне супраць Украіны. Мы абмяркоўвалі тэматыку прававой адказнасці Лукашэнкі ў рамках міжнароднага крымінальнага суда. Мы пачулі ясны сігнал, месседж, што Польша палітычна падтрымлівае нашы дзеянні і будзе адвакатаваць гэтае пытанне з палітычнага пункту гледжання. Мы абмяркоўвалі таксама тэматыку, звязаную з дапамогай беларусам, якія вымушана выязджаюць на тэрыторыю Польшчы. Гэта і візавыя пытанні. Польша дэкларуе гатоўнасць глядзець таксама на індывідуальныя кейсы, калі яны звязаны менавіта са складанымі персанальнымі жыццёвымі сітуацыямі, якія датычаць канкрэтных грамадзян Беларусі. Мы казалі таксама пра супрацоўніцтва ў рамках парламенцкай асамблеі Савету Еўропы. Дарэчы, заўтра адбудзецца сустрэча з дакладчыкам, які з'яўляецца польскім парламентарыем, дакладчыкам па пытаннях Беларусі, парламенцкай асамблеі Савету Еўропы. 27-31 студзеня адбудзецца першы раз у гісторыі удзел афіцыйнай дэлегацыі каардынацыйнай рады як прадстаўнічага органа беларускіх дэмакратычных сілаў у пасяджэнні парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. Рэжым Лукашэнкі распальвае варажнечу паміж Беларуссю і краінамі НАТО, у прыватнасці з Польшчай. Даклад на гэтую тэму прадставіла міжнародная ініцыятыва «Айсенс», якая маніторыць розныя сферы беларускай палітыкі, у тым ліку працу ваенных прапагандыстаў ды мілітарызацыю сістэмы адукацыі. Паводле справаздачы, лукашэнкаўская прапаганда актыўна і метадычна апрасоўвае вобраз Польшчы як агрэсіўнай мілітарысцкай дзяржавы, якая пагражае Беларусі і саюзнай дзяржаве. НАТО паказваюць як агрэсіўны блок, што распальвае канфлікты ў Еўропе і пагражае стабільнасці ў Беларусі. Агулам прапаганда намагаецца стварыць у беларусаў адчуванне безвыходнасці праз суседства з ворагамі, а рэжым выступае іх адзіным абаронцам. Такой небяспекай улады абгрунтоўваюць свае агрэсіўныя дзеянні як унутры краіны, гэтак і на міжнароднай арэне. А ўласна на відэасувязі палітолог з Украіны Еўген Магда. Вітаю, спадар Еўген. Вітаю, спадар Сергей. Спадар Еўген, вы прадстаўлялі ва ўкраіне гэты маніторынг Айсенсу, які называецца «Вайсковая прапаганда рэжыма Лукашэнкі ў стасунку да Польшчы ды НАТО. Небяспечнае распальванне варожасці». Я прачытаў гэты маніторынг таксама, і ўзнікае пытанне, да чаго нас рыхтуюць? Ну, я думаю, що цей документ можна назвати звітом про велику ілюзію. Про велику ілюзію того, що Лукашенко і його армія на щось спроможні. Я думаю, що
білоруська пропаганда, яка спрямована на Польщу, вона є частиною пропаганди російської. І це абсолютно очевидно. Я думаю, що в такий спосіб Лукашенко намагається довести Путіну, що він може бути корисний не тільки в військових умовах. Але якщо у Польщі військові витрати в 30 разів більше, ніж білоруські, то ми ж розуміємо, що, просто, умовно кажучи, даруйте, бігати і показувати непристойні жести через паркан – це все, на що на сьогоднішній момент спроможна білоруська пропаганда. Я також разом з колегами звернув увагу на те, що основні посили, вони здійснюються в мережі Telegram, але вона для громадян Польщі не має скільки-небудь вагомого значення. Вона, я б сказав, просто, існує, але здебільшого для громадян України, Білорусі, Росії, які живуть на території Польщі. Але вони то живуть на території Польщі, але не мають вагомого впливу на громадську думку. Це теж треба розуміти. Також скажу, що багато чого, йдеться там і про фактор ядерної зброї, що, один з елементів білоруської офіційної пропаганди проти Польщі – це військовий геній Олександра Лукашенка. Але я думаю, цей геній, про нього можна говорити лише з тієї простої причини, що починаючи з моменту проголошення незалежності Білорусі, білоруські війська не брали участь у жодних бойових діях. Тому можна говорити, що Лукашенко – це видатний воєначальник і він на все спроможний. На жаль, білоруська пропаганда не є такою, на яку не можна взагалі відповідати. Відповідати на неї варто, але відповідати не напряму, тобто не критикою на адресу Лукашенка, а треба зміцнювати стійкість польського суспільства, треба працювати більше над розвитком війська польського і, відповідно, реагувати на ті виклики, які існують. Але таксама ўсё ж такі гэтая прапаганда разлічаная на ўнутранага карыстальніка, на тых, хто знаходзіцца ўнутры Беларусі. І адсюль таксама маё пытанне, ці беларусаў не рыхтуюць да таго, што войскі Лукашэнкі ў пэўны момант будуць змушаныя ўдзельнічаць у вайне з Украінай? Я думаю, що така загроза існує. І це ми маємо розуміти, вона існує, в принципі, з 24 лютого 2022 року. Колись вона була більшою, колись вона була меншою, але в будь-якому випадку вона є. І повністю відмовитись від неї, очевидно, не варто. Зараз Лукашенка рятують північно-корейські війська, тому що в Північній Кореї людський ресурс набагато більший, а можливість реагувати на, скажімо, втрати, про які вже говорять достатньо серйозно українські військові джерела і офіційні особи, реагувати все-таки в Білорусі набагато більше. Я б не хотів, щоб білоруське суспільство пережило шок, ховаючи синів Білорусі, які загинули на несправедливій війні. Очевидно, що це не потрібно нікому в Європі, в принципі, крім, можливо, Лукашенка і Путіна. Вядома, што для беларусаў гэта сур'ёзны выклік, але для Масквы ахвяры беларускія нічога не значаць. Гэта тое ж самае, што і ахвяры украінскія, паўночна-карэйскія і гэтак далей, гэтак далей. Масква выкарыстоўвае рэсурс, і ў гэтай сітуацыі ўзнікае таксама пытанне, ці сёння гэтая прапаганда Масквы і Менску гавораць адным голасам, ці ўсё ж такі Менск мае і сваё слова? Ні, у Мінську своїх слів тут немає. Я думаю, їх немає з осені 2020 року, коли були масові протести в Білорусі, на російські пропагандисти зайшли на білоруські державні і недержавні потужні телевізійні канали для того, щоб розповідати єдину версію правди. Тобто
Тут можна сказати про те, що Білсат і незалежні інші білоруські медіа, вони залишаються джерелом інформації об'єктивною для громадян Білорусі. А те, що показує білоруське телебачення чи телеграм-канали з білоруською пропискою, це, даруйте, відрижка російської кремлівської пропаганди. Таксама узнікае яшчэ одно пытанне пра эфектыўнасць таго, што робіць гэтая прапаганда. Бо Беларусь у ёй прадстаўляецца, як вынікае з гэтай справаздачы, як ахвяра захаду. Але таксама чытаю тут у гэтым даследаванні тое, што беларусы скептычна ставяцца да афіцыёзу. І таксама гэта пацвярджаюць лічбы. Толькі 11 і 13% беларусаў, адпаведна, негатыўна ставяцца да палякаў і амерыканцаў. Гэта невялікія лічбы. Так, це, 8-7 частина, це зовсім мало, насправді. Просто я думаю, що питання в тому, що білоруси в масі своїй, вони не сприймають тезу Лукашенка про те, що білоруси – це русські зі знаком качества. Вони мали досвід і мали можливість навіть до подій 20-го року і до інших, до війни, власне, великої, яка сьогодні триває в Україні, побачити, щонайменше, сусідні країни європейські. І зрозуміти, що вони більше схожі на поляків, литовців, українців, ніж, власне, схожі на росіян. Тобто, я думаю, що серед, якщо ми ж маємо і моделювати контрпропаганду, тобто ми маємо говорити про те, що білоруси є представниками нації, яка живе в центрі Європи і яка має, я б сказав, потужне європейське минуле. І, я думаю, має і вагоме європейське майбутнє, звісно, після того, як в Білорусі зміниться влада. Таксама вось гэты момант праекцыі, калі гаворка ідзе пра тое, што прапаганда ўвесь час падкрэслівае, вінаватыя гэта яны, знешнія ворагі, вінаватая НАТО, вінаватая Польшча, а не мы ва сваіх унутраных праблемах. Наколькі тут выкарыстанне гэтай прапаганды менавіта на гэта накіравана, каб паказваць унутранаму карыстальніку, што мы не вінаватыя ў тым, што адбываецца ўнутры краіны? Я думаю, що зараз будуть багато говорити про те, що Захід обвалює долар, обвалює євро, але чомусь ніхто не скаже про те, що Росія зменшує курс російського рубля, правда? Тому я думаю, що на сьогоднішній момент нам треба усвідомлювати, що Лукашенко та Путін – це дует диктаторів, які ставлять на меті якомога більше і довше своє збереження при владі. І в цьому сенсі вони не вибирають методів. Для них всі методи є прийнятними. І ми це маємо усвідомлювати. Таксама тут вельмі істотны момант, пра які пачалі гаварыць у Менску, гэта тое, што Беларусь павінна сесці за стол мірных перамоваў. Афіцыйны Кіеў ўжо даў свой адказ, што не бачыць такой магчымасці. А вы як мяркуеце, чаму для Александра Лукашенкі так важна быць за гэтым столом? Я думаю, це важливо не тільки для Лукашенка, але важливо для Путіна. Путіну потрібен партнер по переговорах, яким можна буде прикриватися. Знаєте, пам'ятаєте цю тезу про те, що російські солдати будуть ховатися за спинами жінок і дітей? От так само російська дипломатія хоче ховатися за спиною Лукашенка, у якого практично немає поля для маневру на сьогоднішній момент. І він тому буде на дуже короткому повідку. А ще це дає змогу показати, що не лише Росія є такою агресивною. Ми ж розуміємо, що в разі участі в переговорах Лукашенка, він буде відігравати роль поганого хлопця за кремлівським сценарієм. А Кремль, навпаки, буде намагатися грати в конструктивізм, грати в порозуміння тощо. Тому я б сказав так, участь у переговорах можливих, крім загальноєвропейських,
це лише продовження політичного перебування Лукашенка при владі. І тим, хто буде ухвалювати рішення про запрошення Лукашенка, варто розуміти і пам'ятати про те, що він є нелегітимним керівником держави, і виходити саме з цього. Тому, до речі, я думаю, що в цьому контексті і прискорені президентські вибори в Білорусі, які пройдуть в січні 25-го року. Таксама тады маё наступнае пытанне, хто паводле вас павінен з дэмакратычнай супольнасці быць на гэтых перамовах, і ці гэта ўвогуле магчыма сёння? Я не бачу для цього насправді підстав. Тобто різні представники білоруського політикуму, чому вони, тобто для того, щоб білоруси були представлені на цих перемовинах, вони або мають себе назвати співучасниками агресії, або жертвою російської агресії. З уст Лукашенка я чув тільки про співучасть. З уст окремих представників білоруських демократичних сил я чув тезу про те, що у нас в країні, тобто в Білорусі, триває війна. Мається на увазі війна Лукашенка проти власного народу. Але у війні Лукашенка проти власного народу, я думаю, таких перемовин не буде. Тому мені не зовсім зрозуміло, чому підштовхувати, скажімо, Тихановську за стіл цих переговорів. Яку вона роль там може відігравати? І заставім гэта пытанне адкрытым. Дзякую за гэтую размову. Палітолог з Украіны Євген Магда на відэасувязі. Дзякуй, спадар Євген. QR-код на ваших экранах – гэта наўпроставы шлях на наш телеграм-канал. Чытайце, глядзіце, подписывайтеся, а таксама зазірайце на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Але выключна ў тым выпадку, калі гэта бяспечна для вас. У МЗС Украины отказали на словы белорусских чиновников про их магчымы удзел у мирных перамовах. Украинские дипломаты отзначили, что режим у Беларуси саўдзельнік полномасштабного узброенага уварвання России ва Украину. А яго прадстаўнікі маюць права только на прыцягненне да адказнасці за злачынствы супраць Украины. Іншыя навіны дня у скароце. У выніку выбуху загінуў начальнік войскаў радыяцыйнай, хімічнай і біялагічнай абароны Расіі Ігор Кірылаў. Расійскага генерала ўзарвалі разам з ягоным памочнікам, калі мужчыны выходзілі з пад'езду дому ў Маскве. Абодва загінулі на месцы. Імаверна, выбухоўка была закладзеная ў ручцы самакату. Дзясяткі населеных пунктаў у Беларусі пацярпелі ад непагадзі. Моцным ветрам паваліла некалькі дзясяткаў дрэваў, пашкодзіла дахі дамоў, а таксама абрынула ажно 5 гарадскіх навагодніх ялінак. Падраздзяленні МНС ліквідуюць наступствы непагадзі. Пры гэтым ратавальнікі адзначаюць, небяспечнае надвор'е захаваецца на ўсёй тэрыторыі краіны і сёння. Парывы ветра могуць дасягаць 20 метраў на секунду. У Китаі павялічылі час для бязвізавага транзіту для грамадзянаў Беларусі. Ад сёння заставацца на тэрыторыі Паднябеснай да моманту пераезду ў трэцюю краіну можна да 10 сотняў. Раней такі тэрмін складаў ад 3 да 6 сотняў. Акрамя беларусаў, такая мера распаўсюдзіцца на грамадзянаў яшчэ 53 краінаў. Больш за 70% атракцыёнаў, якія працягваюць выкарыстоўваць у парках адпачынку, адпрацавалі прызначаны тэрмін службы. У МНС Беларусі прапанавалі працягваць далейшую эксплуатацыю такіх атракцыёнаў максімум на год. Пры гэтым у парках дасюль хапае атракцыёнаў, якія выпрацавалі 2 і больш тэрмінаў. Такое абсталяванне прапаноўваюць вывесці з эксплуатацыі. Хакейная менская «Дынамо» перанесла адразу 5 хатніх матчаў кантынентальнай хакейнай лігі. Паядынкі зуброў на Менск-арэне, запланаваныя з 18 студзеня да 2 лютага 2025 года, перанясуць на іншыя даты. Прычынаў такога рашэння ў клубе не называюць. Адметна, што ўсе 5 матчаў прыпадаюць на час правядзення гэтак званых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Беларускае кіно адзначае юбілей. 100 гадоў. У далёкім 1924 у савецкім Ленінградзе стварылі дзяржаўнае ўпраўленне па справах кінематаграфіі і фатаграфіі Белдзяржкіно. Толькі ў 1939 аб'яднанне перавезлі ў Менск, а пазней перайменавалі ў знаёмы нам Беларусьфільм.
За сваю доўгую гісторыю нацыянальная кінастудыя выпусціла больш за 500 мастацкіх фільмаў, а таксама безліч дакументальных, навукова-папулярных і мультыплікацыйных фільмаў. У сёлетні юбілейны сезон на Беларусфільме выйшлі дзясяткі новых стужак, але большасць з іх на тэму Другой сусветнай вайны. Не задавальняе ўзровень працы Беларусфільму і адказных за кіно ад улады. Гэтак новапрызнаны міністр культуры Руслан Чарнецкі заявіў, што плануе, цытата, сур'ёзна заняцца пытаннямі кінематографу. Акрамя дзяржаўна-ідэалагічнага кіно існуе і незалежнае, дзеячы якога вымушаныя займацца кінематаграфіяй у эміграцыі. Знятыя імі стужкі закранаюць сярод іншага і актуальныя для беларусаў праблемы. А на відэасувязі ўжо кінакрытык Ірына Кацяловіч. Вітаю, Ірына. Вітаю. Ірына, дзень беларускага кіно – гэта свята ці не свята? Віншаваць ці не віншаваць? Не, ну я думаю, што ў любым разе, канешне, віншаваць, што мы прыйшлі да гэтага моманту. А з іншага боку, канешне, момант гэта вельмі непросты. Мне здаецца, што стагоддзе беларускае кіно сустракае з такім найбольшым, напэўна, за ўвесь час падзелам, які ўвогуле калісьці існаваў. Бо большая частка гісторыі нашага кіно – гэта савецкі час. У гэты час Беларусфільм, альбо спачатку Белгоскіно студыя, яна мела ў пэўным сэнсе манаполію, і гэта было як бы у адных руках. Не было такога падзелу паміж умоўна дзяржаўным і незалежным кіно. Пасля ў незалежнай Беларусі ўжо гэты падзел узнік, але ўсё яшчэ яно існавала неяк, яно сутыкалася, яно існавала на адных пляцоўках, паказвалася разам. Гэта все людзі былі часткай умоўна адной супольнасці. А сёння, калі большасць незалежных фільмейкераў за мяжою, гэта як быццам бы два розныя светы, яны ідуць у розных кірунках. Тады віншую, калі віншаваць, калі свята, бо таксама ёсць і за што павіншаваць. Бачу, што Беларуская незалежная кінаакадэмія, якую вы таксама стваралі, стварыла свой спіс 50 беларускіх фільмаў менавіта да гэтага стагоддзя. І цікава глядзець у гэтым спісе вельмі шмат фільмаў Беларусфільму. Між іншага, ідзі і глядзі на першым месцы. Так, мушу сказаць, што гэта абсалютна унікальны спіс. Я асабіста вельмі шчаслівая, што ён выйшаў і што ён выйшаў у такім выглядзе. Дагэтуль такога маштабнага пытання і з такой рэпрэзентацыі, бо амаль 200 фільмаў было агулам згаданыя ў анкетах, не было папросту. Таму гэта вельмі карысны нават для гледача, які б хацеў, напрыклад, даведацца пра беларускае кіно больш, спіс, і ён вельмі, на мой погляд, прыгожы. Сапраўды, Элем Клімаў тут на першым месцы. Паводле крытэрыяў мы усіх экспертаў прасілі уключаць у гэты спіс у свае топы, топ-10 фільмы альбо знятыя на беларускіх кінастудыях якімі заўгодна рэжысёрамі, якой заўгодна нацыянальнасці, альбо знятыя беларусамі дзе заўгодна. То бок гэта былі крытэрыі. Элем Клімаў заняў першае месца, але вялікая колькасць, мне здаецца, большасць з гэтых згаданых фільмаў, большасць 50, 30 дакладней, яны ўсё-такі фільмы новага часу. Між іншага, таксама серыял «Белсату працэсы». Так, ну, я хочу сказаць, што некаторыя людзі адмыслова, гэта маленькі адсотак людзей, экспертаў, але некаторыя адмыслова выключалі са сваёй выбаркі савецкае кіно ў пэўным сэнсе, паказваючы такі прынцыповы жэст, робячы такі прынцыповы жэст. Некаторыя, канешне, ведаюць проста сучаснае кіно лепш, чым умоўна савецкае, але я думаю, што была вялікая колькасць экспертаў, якія добра разбіраліся і проста выбіралі у тым ліку сучасныя фільмы, якія сапраўды ў чымсьці вельмі пайшлі наперад у параўнанні з шмат якімі з фільмамі савецкага часу. У той жа час «Прыгоды Бураціна» таксама знаходжу ў гэтым спісе, але калі гаварыць пра галоўнае дасягненне не толькі Беларусфільма, бо ўсё ж такі Беларусфільм сам з'явіўся фізічна крышачку пазней як структура, а ўвогуле беларускага кіно за гэтыя 100 гадоў, то якія гэта галоўныя дасягненні?
Хочется, конечно, прывартаваць, што галоўнае дасягненне гэта тое, што беларускае кіно выжыла. Канешне, мы сёння сутыкаемся са шмат якімі выклікамі, таму што з аднаго боку на тэрыторыі Беларусі новы міністр культуры карыстаецца цытатай Леніна пра тое, што кіно найважнейшае з мастацтваў, і такім чынам мы разумеем, што гэта будзе нават яшчэ больш інструмент дзяржаўнай палітыкі, чым яно ёсць сёння. І паступова мы ўжо назіраем апошнія гады гэты працэс паступова ўсё большага заангажавання ў прапаганду. А з іншага боку, за мяжой мы маем такі час спарадычных перамогаў, скажем так, калі не ўсё залежыць, а можа нават мала залежыць ад таго, наколькі ты таленавіты, а больш залежыць ад таго, як ты ўмееш шукаць грошы, і наколькі ты ўдачлівы нават у гэтым. Таму я думаю, што тое, што мы пры ўсім пры гэтым яшчэ аб'ядноўваемся, што у нас існуе Беларуская незалежная кінаакадэмія. Існуе такая арганізацыя, як Belarusian Filmmakers Network. І яны таксама ладзяць маштабныя імпрэзы для фільммейкераў і аб'ядноўваюць іх для нейкага нетворкінга, для таго, каб яны былі часткай адной супольнасці. Таму гэта ўсё пазітыўныя моманты. Я думаю, што гэта вельмі дарэчны жарт, а можа гэта нават і не жарт, што сапраўды галоўнае дасягненне гэта папросту вытрываць гэты 100 гадоў у такіх умовах. Пытанне, што будзе далей, вось узгаданы міністр культуры новы Руслан Чарнецкі, якому Александр Лукашенко сказаў, трэба альбо штосьці зрабіць, альбо памерці. Надзеі няма тут? У тым, якой фінансуецца за кошт дзяржавы, мы бачым, што туды заангажоўваецца ўсё больш і больш расійскіх, так бы мовіць, прафесіяналаў, калі іх можна так назваць. То бок гэта вельмі цесныя сувязі з Расіяй, гэта замяшчэнне беларускіх прафесіяналаў замежнымі калегамі, то бок зноў жа вымяшчэнне, што мы назіралі апошнія гады таксама, і першыя пробліскі нейкія, калі Міністэрства культуры дазволіла сабе выдзеліць грошы на пару літаральна незалежных праектаў, яны здарыліся ў 2019 году, і ўсё перарвалася раптоўна праз скандалы і праз ковід. А потым ужо для гэтага дагэтуль не знайшлося магчымасці, каб, канешне, у сённяшніх умовах Міністэрства культуры не даць грошы на абсалютна нейкі незалежны праект кшталту тых, якія былі падтрыманыя вось тады ў 2019 годзе. Таму вось тут, мне здаецца так, сапраўды ўсё дрэнна, вельмі дрэнная тэндэнцыя на паглыбленне вось гэтых цесных сувязяў з расійскімі калегамі і на ўдзел у прапагандзе наўпроставай. Узгадваю тут адразу лістапад, фестываль лістапад у Менску, калі яшчэ асабіста таксама адчуў гэтую атмасферу незалежнага кіно, калі тыя рэжысёры, якія потым мусілі з'ехаць, выходзілі на сцэну, атрымлівалі ўзнагароды на гэтым фестывале. Сёння, канешне, фактычна таго лістапада не існуе. Ці бульба-муві, які створаны ў Варшаве і адзначыў 10-е ўгодкі, з'яўляецца нейкай альтэрнатывай? Нейкай альтэрнатывай, канешне, з'яўляецца, хаця не паўтарае той маштаб, які меў лістапад, які рабіла яшчэ кампанія Art Corporation да 2020 года. І гэта была, канешне, беспрэцэдэнтная падзея і для фільммейкераў беларускіх, для гледачоў і агулам для культуры. Гэта было сапраўды такое штосьці на міжнародным узроўні, падзея года, якую варта было чакаць цэлы год. Сёння гэта перадусім такое адлюстраванне замежнай палітыкі Беларусі, то бок і сярод удзельнікаў, і сярод пераможцаў, за рэдкімі выключэннямі. Гэта краіны сяброўскія рэжыму Лукашэнкі. А бульба-муві ў гэты час намагаецца паказваць вось гэтую альтэрнатыву, пры гэтым не цураючыся таксама здабыткаў мінулых гадоў. Напрыклад, сёлета быў паказаны фільм з удзелам Беларусьфільма, я маю на ўвазе «У тумане» Сергея Лазніцы. То бок бульба-муві, да, у нейкім сэнсе гэта альтэрнатыва. На жаль, бульба-муві таксама існуе ў тым кантэксце, у кантэксце сучаснага кіно, як я ўжо сказала, спарадычных перамог, калі трэба рабіць праграму фестывалю, але гэтая праграма залежыць ад таго, колькі фільмаў было знята, колькі гэтых спарадычных перамог адбылося за мінулы год. Нягледзячы на ўсе цяжкасці, кіно ствараецца, кіно існуе, і таму святкуем і віншую яшчэ раз. Ірына Касяловіч, кінакрытык на відэасувязі спадарства з намі ў дзень беларускага кіно. Дзякуй, Ірына. Дзякуй за сёння. Добрага вечара. Сергей Пацасонны. Пабачымся.